філаматы, філарэты, філантропы, філатэлісты гучыць падобна, але хто з іх хто? Філатэлісты – гэта калекцыянеры мар, філантропы – багатыя, што займаюцца дабрачыннасцю. А вось філаматы – гэта не пра маркі і не пра грошы. Гэта пра студэнтаў Віленскага універсітэта, якія марылі пра свабоду і адраджэнне. 1 кастрычніка 1817 года яны стварылі таварыства філаматаў. Яны марылі пра нацыянальнае адраджэнне і вяртанне Рэчы Паспалітай у яе межах. Сярод заснавальнікаў Адам Міцкевіч, Томаш Зан, Ян Чачот, Ігнат Дамейка, Міхал Валовіч і шмат іншых выбітных асобаў. Назва з грэцкай перакладаецца як «сябры ведаў». Але ў расійскай імперіі марыць пра нацыянальнае адраджэнне і навуку было злачынствам. Усяго праз 6 гадоў філаматаў выслалі ў глыб Расеі або прымусілі пакінуць родны дом увогуле. І ўсё ж, гэта не проста нейкая студэнцкая арганізацыя. Яны сталі прыкладам для цэлага пакалення і паўплывалі на рост самасвядомасці сярод беларусаў, палякаў, літоўцаў. Таму мы іх і памятаем. А вы б змаглі адстойваць свае перакананні, нават калі за гэта пагражае пакаранне?